Прывітанне, шаноўныя коцікі, а таксама іх бацькі і проста цікаўныя беларусы да беларускі. Мяне зовут Мікіта Моніч, я мянчук, але зараз жыву ў Мадрыдзе. Тут ваджу экскурсіі па музеях, бо, ведаеце, люблю распавядаць аб мастацтве. І ўвогуле, я лічу, што тры галоўныя вынаходніцтвы чалавецтва гэта антыбіётыкі, сыр і музеі. Дзякуючы першаму, я вам зараз магу ўсё гэта распавядаць. У музеі я вас актыўна запрашаю і цягам шэрагу відэа планую распавесці, як і навошта спажываць выяўленчае мастацтва, а таксама якое оно бывае і як працуе. Ну, а сыр гэта проста смачна. Ведаеце, лепшая ежа. Дарэчы, у мяне ёсць для вас загадка. Паглядзіце на гэтую выяву. Як вы думаеце, што гэта? Падказка. Гэтай штуковіне некалькі тысяч год. Адгадку можете напісаць у каментарах. Мне будзе вельмі цікава пачытаць вашыя версіі. Ну а правільны адказ будзе ў канцы відоса. І пачаць я хачу з шэрагу пытанняў. А навошта ўвогуле існуюць музеі? А навошта хадзіць туды? А навошта глядзець на карціны ды скульптуры? Навошта траціць свой час, калі неверагодную колькасць выяў можна ў любы момант пабачыць у інтэрнэце, прытым на любую тэму, ну проста ў некалькі клікаў? Давайте разбірацца крок за крокам. Што такое музей? Ну, гэта месца, дзе захоўваюцца розныя рэчы. У мастацкіх музеях карціны і скульптуры, у музеях геалагічных мінералы, у музеях навукі, вынаходніцтвы розных эпох. Але як абіраюцца гэтыя рэчы? Па якім прынцыпе супрацоўнікі вырашаюць, што змясціць у збор? Ну, калі казаць проста, то змяшаюць лепшае, самае важнае. Намалявалі мастакі ўмоўную 1000 карцін. А музейшчыкі і кажуць, з гэтай 1000 сапраўды значнымі, удавымі, важнымі, найбольш таленавітымі і арыгінальнымі нам падаюцца вось гэтыя 200. І намагаюцца прыдбаць іх у калекцыю. Але грошай на ўсё не хапае. Даводзіцца абіраць. Абіраць самыя-самыя. І вось, напрыклад, 100 з 1000 яны змаглі набыць. І пачынаюць іх дасканала вывучаць. Даследуюць, пішуць артыкулы, ладзяць часовыя экспазіцыі, спрачаюцца паміж сабой, і так паступова становіцца зразумела, што сярод гэтай сотні цікавых і значных твораў мастацтва, захаваных у калекцыі, ёсць 10 ці 5, ці нават 3 самых-самых, якія змяшчаюцца ў пастаяннай экспазіцыі, то бок перад нашымі з вамі вачыма на сцянах музейных залаў. І вось гэта трэба заўсёды памятаць. Кожны раз, калі мы бачым карціну, скульптуру, прадмет мэблі ці, я не ведаю, фарфоравы кубачак у музейнай зале, то каб сустрэцца з намі, гэты прадмет прайшоў вялікі шматэтапны адбор. Ён перамог усіх іншых прэтэндэнтаў і апынуўся перад нашымі вачыма. Mortal Kombat перамог амаль што. То бок музеі гэта месцы, дзе нам паказваюць лепшыя рэчы, прафесійна і таленавіта зробленыя, якія надзвычай добра адлюстроўваюць эпоху, ці мастацкі стыль. І вось тут крыецца першы вялікі плён ад наведвання музеяў. Калі дастаткова доўга глядзець на добра зробленыя рэчы, то адбываецца непапраўнае. У нас выпрацоўваецца густ. Мы лепш пачынаем разумець, што такое якасна зробленая рэч. Ну, што такое прыгажосць, што ёсць гармонія, які бывае стыль. Ведаеце, калі чагосьці дастаткова, а калі, наадварот, зашмат. І гэта, дарэчы, вельмі карысны навык. Асабліва, калі навокал больш кантэнта, чым часу. Немагчыма паглядзець усе серыялы ці анімэ. Немагчыма паслухаць усю музыку, немагчыма пагуляць ва ўсе відэагульні, немагчыма сябраваць з усімі людзьмі навокал. Але можна навучыцца абіраць. І я глыбока ўпэўнены, што музей – гэта месца, якое ў гэтым дапаможа. Акрамя таго, твор мастацтва – гэта заўсёды пэўнае паведамленне. То бок кожная карціна нам штосьці кажа. І скульптура таксама, і мелодыя. Пытанне толькі ў тым, што? Уявіце сабе, што да вас падышоў чалавек і распавёў вам штосьці
вельмі важнае. Прытым менавіта для вас. Адкрыў сакрэт, падзяліўся чымсьці, што зменіць вашае жыццё, ці нават уратуе ад вялікай небяспекі, ці нават дапаможа выратаваць увесь свет. Уявілі сур'ёзнасць і моц сітуацыі? Але справа ў тым, што ён ці яна сказалі вам гэта, напрыклад, па-в'етнамску, ці на мове суахілі, ці на мове індзейцаў наваха. І ўсё. Мы не здольныя зразумець паведамленне, калі не ведаем мовы. Месседж не будзе атрыманы. І ў гэтым прыкладзе я ўсё яшчэ маю на ўвазе мастацтва. Кожны від мастацтва, кожны гістарычны стыль, нават кожны аўтар мае сваю асаблівую мастацкую мову, свае спецыфічныя спосабы трансляваць ідэі і пачуцці. І калі мы ходзім у музей, то сутыкаемся з вялікім шматгалоссем, дзе ў розных залах да нас звяртаюцца творы на разных мовах. Якія высновы можна з гэтага зрабіць? Першае. Калі мы не ведаем турэцкую мову, гэта не значыць, што яе не існуе. Калі мы не разумеем мастацтва, напрыклад, Пабло Пікаса, ці Казіміра Малевіча, ці Энді Уорхола, то гэта не сведчыць аб тым, што іх творы гэта не мастацтва. Я вось, напрыклад, не вельмі люблю творы Пікаса. Не разумею, як спажываць жывапіс Малевіча, але нядаўна зрэшты прарваўся ў сэнс таго, што рабіў Ворхол. І мне нават спадабалася, але буду шчыры, спатрэбіліся высокі. Таму перш за ўсё варта памятаць, што дзесьці існуе такое мастацтва, што размаўляе на зразумелай вам мове. Такое, што не патрабуе высілкаў пры кантакце, што выклікае эмоцыі, але не адштурхоўвае. Мастацтва блізкае. Яно ў кожнага сваё, у залежнасці ад вашай асобы, характара, вопыту жыццёвага і музейнага. І каб заняцца пошукамі свайго мастацтва, уявіце, што кожная карціна ў музеі гэта быццам бы люстэрка ў краме з адзеннем. Дык вось блізкае мастацтва гэта калі вы апранулі штосьці. Штосьці, у чым вы сабе падабаецеся. Вы глядзіце на сабе і кажаце: «О, як мне прыгожа», ці «О, як крута», ці «Як незвычайна», як утульна, як зручна. Усе гэтыя эмоцыі не падобныя адна на адну, але кожная з іх сведчыць. Гэтая рэч мэтчыцца з чымсьці з вашага ўнутранага свету ці з якосці вашай патрэбай. Тое самае з мастацтвам. Блізкае мастацтва можа падтрымаць, павесяліць, падказаць штосьці ці проста даставіць асалоду ад свайго існавання і вашага з ім кантакту. А як жа яго знайсці? Асабіста вашае мастацтва. Першае. Працягвайце глядзець гэты цыкл. Я распавяду яшчэ шмат усяго наконт жывапісу і не толькі, а развагі свае буду суправаджаць ілюстрацыямі, і сярод іх можа трапіцца штосьці, што зацікавіць ці захопіць менавіта вас. Другое. Варта падпісацца на якія-небудзь паблікі, што распавядаюць аб мастацтве ў сацыяльных сетках. Каб час ад часу сутыкацца з творамі ці цікавымі фактамі з жыцця мастакоў і ўвогуле гісторыі мастацтва. Гэта таксама можа быць карысным для урокаў гісторыі, напрыклад, бо мастацтва існуе ў кантэксце агульнай гісторыі і можа дапамагчы ў яе вывучэнні. І самае галоўнае. Наведвайце музеі і выставы. Прыглядайцеся да твораў мастацтва як да тых люстэркаў, у пошуку таго асабістага, таго, што спрацуе. Абмяркоўвайце з сябрамі ці бацькамі свае ўражанні. Намагайцеся зразумець, чаму той ці іншы твор абралі сярод соцень іншых, каб паказаць яго вам у музеі. Аналізуйце ягоную мову і тое, што ён вам кажа. А як жа гэта рабіць? Дык я распавяду ў наступных відэа. Таму не губляйцеся і хутка пабачымся. Падпісвайцеся. А з вами быў Мікіта Моніч. І сырніца. Так, памятаеце загадку ў пачатку відоса? Гэта старажытная сырніца. Неалітычная прылада, каб рабіць сыр. Некалькі тысяч год прадмету. Круто, правда? Пока-пока.